Вітаю знову всіх, хто тим чи іншим способом потрапив знову на мою трансляцію цудовним літнім вечором 22 червня. Ось, вітаю одразу Анкл Хога у чатику трансляції. Ось, з чого почнемо? Ну, новин, в принципі, не так шмат, хоча вони є. Ёсць міжнародныя там трошкі і павязаныя яны таксама будуць з, можна сказаць, з беларускімі, але я бы іх павязаў таксама як штосьці міжнароднае, таму што гэта трэба проста мець на ўвазе, разумець, што адказваць, калі раптам цябе пра гэта будуць пытаць. Ну і таксама нагадаю вам, што, ну як нагадаю, паведомлю, хутчэй за ўсё для некаторых. Так, не трэба там мне пісаць у Telegram. Добра. Ось, нагадаю про тое, що сьогодні так склалося, що якраз сьогодні, 22 червня, 1900, бачите, як дата з історії з якоїсь там, про печенегів там яких-небудь. У 1984 году народився аўтар, стваральнік гэтага каналу Тамашевич Іван Александрович. Тобто, простей кажучи, я. Ось, 41 уже год з моменту, як я народився. Ось, і калі раптам ви хочете привітати мене не тільки коментаром і подобайкой, що, в принципі, має відбуватися просто по замовченню. Ось, калі каментара і падабайкі вам недастаткова, хочаце яшчэ неяк самасцвердзіцца. Ось, для вас ёсць вот тут QR-код, вот тут ёсць QR-код, унізе ёсць пасыланне пад відэа на гэтую монобанку. Як бачыце, збіраем мы на мотоцикл і на экіпу. Ну, хацеў напісаць на кватэру ў Киеве, але там столькі не ўлазіла. А мотоцикл... Треба було мотоцикл. Тому ось мотоцикл застався непорушним. Ось, можете туди підтримати. Щось подарувати. Поки що я отримав, як не дивно, отримав подарунок від чоловіка, від якого вогулі не чекав отримати. Це від мануального терапевта свого. Причому не то, що я там йому сплачую за те, що він там мене лікує, і він лікує мене безкоштовно. Тобто за мене сплачують хтось інший, хто до його ходить, і за рахунок того, що до його хтось ходить, він може мене так само трошки там підлічувати. Ось, і поки що це застається одним чоловіком, який мені щось подарував, а подарував він, власне, мені ось такі ось, це саме, гель для душа 124 в одним. Ну, тут все, короче, все, що можна. Ось таку ось штуку. Що це? Лосьйон. І такі ось шкарпетки з кашаням, яка кусає руку. Ось, Анкл пише, що п'ється. Я не п'ю взагалі. Да тут, що тут п'ють? Це ж лосьйон, він на цей. В ньому спирту навіть немає. Мабуть, і є. До речі, зроблено в Україні. Не написано про спирт. Підходить для всіх типів шкіри, тому нормально. Коли буду галити голову, буду їм потім голову помазувати. Тому що, якби, ну, бороду-то я не галю. Ось, тому давайте, хто хоче там відзначитися, відзначайте. Ну і про 500 гривень так само ніхто не відміняв політику каналу стосовно донатів 500 гривень. Ну і давайте почнемо з чого? Почнемо з того, що на чим скончилося, в принципі, все тиждень тому. А тиждень тому все скончилося на конфлікті поміж
Ізраїлем та Іраном. Ось почав Ізраїль там все магчимі, окремі, напевно, наземні операції по знищенню ядерної програми, і не тільки. Ось, тому що там є ось і, скажімо так, супутні задачі, коли вони там знищали ось всіляких керівників, там і надходили звістки про те, що там ще ніяких там командирів там позабивали, там ніяких позабивали, яких науковців, які займалися там этой програмой ядерной. И все такое. Одно, что не мог Израиль сделать, это знищить некоторые бункерные самые базы, потому что немало Израилю таких бомбов противобункерных. Ну, там есть некоторые, я там глядел эту самую відео про там, де розповідали про гэта всілякі бомби, але їх недостатково, яны там літаральна там на некалькі паверхаў толькі могуць прабіваць бетон, але гэтага недастаткова, таму што там прям у гэтай самай у скале прям пабудаваны адзін з бункераў гэтых, і гэта прям ну вельмі там глыбока, і звычайнымі бомбамі там ну, не достанеш. Вітаю таксама Дар'ю Кірі і дзякую за вітанне. О, 500 гривень я бачу прыйшло, а дзе код? А дзе код? Нема кота. Отут мае быць код. Нема кота, не было кота. Я не бачу кота. Але, як бы там не было, нават якщо не было кота, правило 500 гривень ніхто не адмяняў. У тым ліку і калі гэта самае, калі дзень народзінаў. Таму з днём народзінаў. Вот так вот. Дарвем тут ужо. Чтоб вызваліцца з палону гэтай майкі. За донат у 1000 гривень я буду заставацца без майкі. До конца эфиру. А так пакуль што будем пераапранацца. В принципе, тут баніць мяне нема за што. Бо цыцкі не 5-го розміру. Вот, тому працягнем наш эфир. Оп. Дякую тому, хто задонатив. Я щось або я проглядів, або не було кота. Или хтось бачив кота, я не бачив кота. Ну що тут мав бути кот монобанковський. Тут прям. Лего не було. Ладно, не суть. Не сутність. Не суть у гэтым, карацей. Не маглі яны вось гэтыя самыя базы знішчыць, але там працягвалі рабіць усё, каб, скажем так, падрыхтаваць глебу для гэтага, знішчалі там супрацьпаветраную абарону максімальна, таксама вынішчалі гэтыя пускавыя установкі С-300 там і ўсяго іншага. Палявалі на гэтыя пускавыя установкі балістычных ракет, таксама, таму што там у сярэдзіне самого Ірану даволі так нармальна насыпана всялякай гэтай масадаўскай агентуры. Таму все там даволі так, ну, движавалася прям увесь тыдзень. Увесь тыдзень яны там щось вялі гэтыя начныя, вечернія гэтыя перастрэлкі. Ось, стреляліся. Ось, і дастреляліся, в прынцыпе. Што тым часам рабіў Дональдакович, як я яго называю, Дональдакович Трамп. Трамп ўсё хадзіў і пагражаў. Хадзіў і пагражаў, вы там это самае. Давайте ўжо неяк это самае капітулюйте, таму што мы можам па вам это самае уебаць, як то кажуць. Ось, і усе, в прынцыпе, сур'ёзна ўжо да гэтага перасталі ставіцца да таго. Вітаю таксама Наталью Поліщук. А потым ужо ой, що ви робите? Яшчэ 500 гривень. Але кота ось я цяпер точно не бачу. Яшчэ 500 гривень, а 500 гривень гэта заўсёды 500 гривень. Таму сінтетычная не хоча. Ніхуя собі, блядь. От це якість. Ні. Не пойде. Треба трошки допомогчи. Пайшла. О, не йде.
Але 500 гривень – гэта 500 гривень. Сёння... Не, яна не гарна. Яна синтетична. Синтетична і до того ж, ну да, така, яна ўжо там вельмі хутка псуецца. Вось гэта ось класна, яку зараз адзену, яна класная, але яна мне трошки ўжо, як то кажуць, не за розмерамі стала. Она піксельная, пиздатенькая, але розмеры ўжо не тыя. Я ў яе трошки, ну, нават бачна, што лежак нават ёй не вельмі і гэта самае того. Змяшаюся. Донате по 99, іначе хана української промисловості. А мені тут, до речі, поруч є цей самий магазинчик класний з дешманськими майками. Ну, правда, там не українські, а узбекистанські. Ось. Тому таке. Ось, і Трамп ходив, казав, що ми там, якщо що, ми там уїбем, так як уїбем, так уїбем, і все. І, короче, схуд у твари, так, трошки схуд. Є таке. Ось, короче, ходив, погрожав. Дякую так само за вітання, Наталя Поліщук. Ось, і у виніку все ж таки здійснили. Американцы здійснили гэты удар своими супрацьбункернымі ракетами, бомбами. Ось, глядзеў я відэо про гэтыя бомбы. Дарэчы, яны былі, в прынцыпе, упершыню ужытыя. Да гэтага іх увогуле нідзе не ўжывалі, і таму невядома, в прынцыпе, як яны працуюць. Вядома, што яны там нейкія выпрабаванні праходзілі, але эфектыўнасць іх такая, невядомая. А чаго вы маеце? Вітаю адразу Крысціну Петрик. Якщо хочеш, каб я быў без майкі, трэба яшчэ або 500 гривень, або 1000. Тому що, якщо чесно, гэта моя астатняя майка, якую я падрыхтаваў. Можна там адматаць трошки назад. Там 2 моманты ўжо было, калі я быў без майкі. Ось. Але ось до гэтага мы яшчэ павернемся да таго, якім чынам гэтае самае працуюць гэтыя самыя бомбы. Ось. І, карацей, трошки з таго, што казаў Трамп, ну, тое, што кажа Трамп, гэта можна дзеліць не тое, што там на 2, а на, не ведаю, там, на 10, там, ці на 15. Тому що ён там написав, що нібито ми нанесли там самий цудовний у світі удар, знищили все 100%. Ось, коротей, таке. Ну, нібито перемоги, ну, потрібна була Трампу яка-небудь перемога, тому що щось останнім часом він, ну, ніде не може ніде перемогти. Все йому хтось заважає, щось заважає, 10 заважае, і, карацей, ніякіх перамогаў для сваіх выбарцаў не атрымалася ў яго здабыць. А тут от разбамбілі ушчэнт, просто нічога не засталося. Все ў нуль, все, праграма знішчана, перастала існаваць, але як то кажуть, але є нюанс, як у тому анекдоце. Ось. А нюанс, уласна, у наступным. Што пакуль Трамп хадзіў і ось гэта, як то кажуць, махаў пальчыкам, як у свой час еўрапейчыкі таксама тут у краіне, дакладней не ў краіне, а расейцам махалі пальчыкам і казалі, не трэба эскаляваць, бо мы там што-небудзь дамо ў краіне. Ось, і у выніку, калі там праз хуй зна сколькі там месяцаў, гадоў Украіна атрымала дазволы на тое, каб біць углыб тэрыторыі, ўжо все, што можна углыб гэтай самай тэрыторыі, расейчыкі ўжо і прыбралі. Таму і біць там, уласна, ўжо не было настолькі стратэгічных цэляў. Але Украіна ўсё адно знайшла спосаб, як біць у сярэдзіне Расіі, і гэта я пра нядаўнюю аперацыю СБУ.
Ось, і пакуль Трамп хадзіў і таксама махаў пальчыкам на Іран і казаў, не трэба эскаляваць, давайте ўжо як неяк гэта ўсё прыпынім. Ёсць інфармацыя, не з першых вытокаў, звычайна, але ну, пэўная інфармацыя ёсць, што гэта самае. Што вывезлі? Увесь уран, які там ўжо быў збагачаны на гэтых самых, на Форда, здаецца, самая асноўная гэтая база, нібыта ўвесь гэты уран павывозілі. Збагачаны і недзе там ужо ў іншым месцы ёсць таксама там нейкая сакрэтная база, дзе там таксама гэта ўсё будзе працягваць функцыянаваць. Наколькі гэта ўсё праўдзіва, складна сказаць, але штосьці мне падказвае, ну, з заяў да таго ж самого Ірану, які працягваюцца нават зараз пасля гэтага удару. Ось, бо Іран працягвае пагражаць там усім вакол. Ось. Можна сказаць, што на адсоткаў 80-90 нават можна гэтай інфармацыі давяраць. Да таго ж былі супутнікавыя спадарожнікавыя. Беларуская ж мова, не расійская, не украінская. Спадарожнікавыя здымкі. Вітаю таксама Андрія Калышчука. Спадарожнікавыя здымкі, на якіх было бачна, што каля ось базы Форда апошнімі днямі багата было грузавікоў. Ну і вядома, што яны там ну, не цэмент яны там разгружалі і не цэглу. Ось, таму зразумела, што ёсць верагоднасць таго, што ўсё, што можна было вывезці, яны ўжо па факту вывезлі. Ось, таму ёсць верагоднасць, што ну, звычайна там гэта ўсё раз'ебашыць класна, весела, прикольна, але наколькі гэта насправді штосьці там замарудзіла вось гэтую самую праграму ядерную, гэта вялікае пытанне. Ось. Таму што, ну, скажем так, Іран не падняў лапкі ўгору, не сказаў, все, мы здаемся, вы там нам все раз'ебалі. Гэта па-першае. Па-другое, уласна у мяне ёсць пытанні да таго, ці сапраўды там штосьці раз'ебалі. І ці сапраўды раз'ебалі ўласна настолькі, наколькі пра гэта кажа Трамп. А Трамп кажа, што там все, там нічога няма, мы ўжо все перамаглі. Все, перамога, зноўку самае, як напісаў, я не магу з таго, як ён піша, я не ведаю. Дзіцё 5гадовае здесь на такім ось узроўні піша. Ось, выкарыстоўваючы адны і тыя ж самыя гэтыя, як яны называюцца, блин. Карацей, гэтыя, забыў, карацей. Старасць. 41 год, старасць, уже забываю словы. Карацей, адны і тыя ж самыя словы, просто з аднаго паста ў іншы, самыя цудоўныя, там, самыя мужныя, самыя непераможныя, самыя патужныя. Гэта ўсё пра амерыканскіх ваенных, якія просто там раз'ебалі Іран там, з сваіх бомбардавальнікаў. Все там. Столькі мужнасці трэба, що я не ведаю, каб на бомбардавальніку паляцець і скінуць бомбу. Прыкладна столькі ж, колькі там на Хірасіму і Нагасакі скінуць, плюс-мінус, адно і тое ж. Мужнасці трэба ёбаная телега. Гэта ж не пасадку штурмаваць на Донбасе. Гэта ж мужнасць трэба мець. Ось такое. Іран класны, а ролі героі, он усіх перемогли. Ну да, там Іран таксама свая атмасфера, як то кажуть, у Ірані. Ось стосовно всіляких роликів і збиття всіляких приладів. Ось, і другое, ось, акрамя ось той підстави, що Іран ніяк не капітулює, короче, Іран. Ось, другой падставай таго, што ўсё там у іх яшчэ можа працаваць, гэта тое, што не ўсё там знішчылі. Чаму не ўсё знішчылі? Таму што, па-першае, гэтыя бомбы, якія ўжывалі Злучаныя Штаты, яны ўжывалі ўпершыню, у прынцыпе, у гісторыі.
звычайна, што яны там дзесьці выпрабоўваліся, нейкія там характарыстыкі пра іх выдаваліся, што яны там можуць там зруйноўваць, на якую там глыбіню могуць там пранікаць і гэтак далей. Але фактычнага выпрабавання на ось нейкіх аб'ектах яны не праходзілі. Да таго ж невядома, наколькі там все і як пабудавана ўласна вось у Іране, вось на гэтых аб'ектах. Таму што я ўпэўнены, што калі аб'ект ужо будуецца з аглядкай на тое, што яго могуць разбамбіць, ось, то хутчэй за ўсё там нейкія ось меры супрацьбамбёжныя, яны таксама маюць быць ужытыя. Бомба пранікае на 60 метрів. Ну, гэта яе, скажем так, тактыка-тэхнічныя характарыстыкі, а наколькі яна там уласна праз гэтыя залізабетонныя канструкцыі можа прабіваць, і наколькі яна там калі там ёй нейкія перашкоды ставіць, наколькі яна там мабыць, лісты у прынцыпе сталі стаялі, там ці яшчэ што-небудзь. Ну, я не гэты самы, не інжынер, ось, але, скажем так, бетон не самая моцная канструкцыя. Ось, і я ўпэўнены, што калі гэтыя спаруды будаваліся ўласна як там супрацьбамбёжныя, вось гэтыя, то ведаючы пра вось гэтую бомбу, прычым яна там не нейкая звышновая, яна ўжо даволі даўно там была разроблена, то в прынцыпе, ну, нічога не заважала закласці вось у будаўніцтва вось гэтых базаў і нейкі захіст ось такі ад бомбу. Таму не думаю, што там прям усё разбамбілі ў нуль, так як пра гэта заяўляе Трамп. Ну, прынамсі, у мяне ёсць такое адчуванне, што вось уласна вось так яно і ёсць. Па-першае, там тое, што ўжо узбагацілі, вывезлі часткова, я прыпускаю такую магчымасць. І таксама прыпускаю магчымасць, што там штосьці засталося цэлым. І штосьці яшчэ там можа функцыянаваць. Ось, але, скажем так, калі працягваць гэта ўсё бомбіць, то хутчэй за ўсё оно перастане функцыянаваць, таму што просто сэнсу ў гэтым не будзе. Бо хутчэй за ўсё там, як пісалі, нейкую там энергапастачанне было прыпынена у Форда, а без электрычнасці цэнтрыфугі гэта, якія ўзбагачваюць уран, не могуць цэнтрыфужыць. Ось, таму звычайна гэта хутчэй за ўсё таксама перадбачалася, там нейкія рэзервныя гэтыя самыя лініі энергапастачання пачалі працаваць. Але зноўку ці є, в прынцыпе, ну, резон там штосьці зберагаць далей і працягваць там працаваць. Пры тым, што ну, гэтая база выкрытая ўжо даўно. Пры тым, што якщо вывозілі гэты уран ўжо збагачаны там до 60%, як кажуць, то ну, зразумела, яго кудысьці вывозілі. Ось, і, ну, які сэнс яго просто там кудысьці вывозіць? Звычайна, що яго вывозілі кудысьці, дзе далей могуць з ім працаваць. Думаеце, Штаты дальше будуць бомбіць Іран? Ну, думаю, що будуць. Ось. І третім пункт, які, напевно, один з самих основних, які, ось, на мою думку, можна лічити, що не все там те саме. Не все так розбомблено, як каже Трамп. Ось, не настільки там безумовная перемога. Ось, гэта заява МАГАТЭ. МАГАТЭ, міжнародная ось гэта атомна электричная, ці як яна там расшифровуецца, не ведаю. Ось, карацей, яны сцвярджаюць, што ну, фон радыактыўны вакол ось гэтых баз, якія былі знішчаны, не змяніўся. Што даволі дзіўна. Пры тым, што калі там гэта ўсё знішчалася, то, в прынцыпе, уран 238 і 239, ну, гэта збагачаны і не збагачаны, 238, гэта не збагачаны, 239, збагачаны. Ось, ён радыактыўны ўсё ж такі, ось, і мае выпраменьваць радыацыю. І ўрахоўваючы, што нема зменаў у гэтых самых у выпраменьванні радыактыўным, у радыактыўным фоне, то пытанне, а што ж вы там знішчылі? Бо калі б гэтыя нават цэнтрыфугі і гэтак далей ўсё было знішчана, звычайна, што ну,
радыактыўны фон зрос бы, ну хаця б штосьці бы змянілася, бо тут ведаеце, калі там расейцы нават просто праз Чарнобыль праехаліся, там ну гэты радыактыўны пыл паднялі, там ужо зрасла радыацыя. Вось, а тут блин, прям базу разбомбілі, дзе прям дохуя, ну, грубо кажучи, дохуя, блядь, урану, причым збагачанага урану, і ну мала быць, калі яго не вывезлі папярэдне. Ось. І тут гэта ўсё нібыта мы разбомбілі, прям ебаць, як разбомбілі, і перамога, потужна, але штосьці, блядь, ніхуя не разбомбілі, таму што радыактыўны фон ну, не змяніўся, ну, нема радыацыі. Ну, радыацыю, ну, даволі проста адсочваць нават, ну, не знаходзячись здесь поруч прям за гэтым аб'ектам. Бо сучасныя гэта усялякія штукі дазваляюць гэта ўсё рабіць. Але нема. Ось, таму ось гэта, скажем так, 3 пункты, што ядзерная праграма Ірану працягвае існаваць. Ось гэта, па-перше, то, што Іран не капітулюе і, хутчэй за ўсё, мог вывесці ўсё у іншае месца. Па-другое, што невядома, ці такія ўжо эфектыўныя гэтыя бомбы, таму што іх дагэтуль не ўжывалі. Вітаю таксама Марыну Дзі і дзякую за вітанне. І па-трэцяе, тое, што не змяніўся радыактыўны фон вакол гэтых самых баз. Ось, таму вось, на падставе вось гэтых 3 пунктаў можу зрабіць такі выснавак, прыпушчанне, калі можна так сказаць, што ну, не ўсё там так, не ўсё так адназначна. Ось, і нема той самай перамогі, пра якую кажа Трамп. Ось, і в прынцыпе па Ірану гэта ўсё, або взагалі ніфіга не было, і вони чисто на понт бралі. Ну, хоч гэта ўсё там было, тому що выведкі працуюць, і былі нават лічбы, пісалі, що там 200 з чимось кілограм было ўжо збагачанага урану до 60%. Хаця, ну, я десь чуў, що 60% узбагачанага урану ўжо дастаткова для ядерной бомбы. А здесь я чуў інфармацыю, що треба 90%. На 90% узбагачаны уран, каб ядерную бомбу будаваць. Ось, тому ну, з хімічнай зброяй у Ірана ну, не ведаю. Але Іран, скажем так, Іран выйшаў, яшчэ трошкі забыўся таксама пра Іран сказаць, літаральна ўсё апошнімі гадзінамі былі гэтыя навіны. Гэта то, што Іран выйшаў там з нейкіх канвенцый пра нераспаўсюд ядернай зброі і яшчэ там з якоїсь херні. Карціну всякі гэтай маячні, якая, в прынцыпе, яму нахер не патрэбна, якая не працуе, в прынцыпе. Ось. І таксама заявіў Іран пра перакрыццё пратокі, не памятаю, як яна там называецца. Ну, по нам теж будуть бити, якщо ми будемо робити свою ядерну бомбу. Я не думаю, що будуть бити. Тому що навряд чи Україна ну, може бути загрозою міжнародної супольності. Ось, і закривають вони там некую протоку, не пам'ятаю, як вона називається, карацей. Сенс протоки гэтай у тым, што праз гэтую протоку танкеры плаваюць з нафтай. І гэтыя танкеры пастачаюць больш за 25% нафты. Ось, таму можна ўжо прыкідваць, што цэны на нафту зрастуць, таму што зрастуць выдаткі на пастачанне, на транспартыроўку, таму што вось ужо праз гэтую вось протоку, там якую Іран перакрывае, нічога пастачацца не будзе. Таксама гэта стасуецца і прыроднага газу, які таксама праз гэтую протоку вазіўся. І таксама Йемен заявіў, што у выпадку, калі там Сполучаныя Штаты будуць штосьці там эскаляваць і стрыбаць на Іран, што нібыта Йемен таксама можа далучыцца да гэтай самай вайны і пачаць там плюс нейкія свае движухі. Ось, в прынцыпе, пра Іран гэта будзе ўсё. Трамп
Трамп, як повертаємося до рубрики ніводнага тыдня, калі б Трамп не ўсраўся. І на гэтым тыдні ён таксама ўсраўся. Усраўся даволі спецыфічна, як звычайна. А ўсраўся тым, што ён пачаў ужо адкрыта, ну, калі да гэтага там можна было толькі здагадвацца, што ягонай мэтой ёсць атрыманне Нобелеўскай прэміі міру. Зараз ён прямо напряму каже, што мне гэтую прэмію все адно не дадуць. Я там і тут парішаў, і там парішаў, і тут парішаў, і ўсюды у мяне перамога. І я ўвогуле там самы-самы міратворчы міратворец. І ось і ва ўкраіне быў бы таксама мір, калі б я быў прэзідэнтам, але там Байден. Ось, і яшчэ там шосьці таксама не сталася б, але таму што там зноў хтосьці, але не я быў галоўным ось у гэтай штукі. Але нават за ўсё гэта мне ўсё адно не дадуць Нобелеўскую прэмію, а я прымірыў два просто народы, вайна, якая там усіх просто выснажвала, косткай у горле у свеце была гэтая вайна паміж Конга і я не памятаю там чым яшчэ. Карацей, две нейкія краіны ў Афрыцы, які нібыта ваявалі, там ебаць колькі, прыехалі іх прадстаўнікі ў Вашынгтон і падпісалі там мірную угоду. Ось. І Трамп звычайна ўсё гэта як піша Андрей, при Трампу війни в Ірані не було. Ось. І, карацей, і Трамп, звичайно, гэту перамогу припісаў сабе. Ось, яка б гэтая перамога гучала неяк перамогіўна, калі можна так сказаць, і ён пачаў распавядаць, наколькі гэта жудасная вайна, пра якую хуй хто чуў. Дарэчы, ну, калі хтосьці чуў з тых, хто тут зараз ёсць, напішыце. Калі хтосьці ў запісе глядзіць таксама, напішыце, ці чулі вы пра вайну нейкую ў Афрыцы, якая там прям, ебать, якая потужная была, якая там косткай у глотцы стаяла і просто заважала дэмакратычнай сусветнай супольнасці. Ось. І тут ось Трамп такі уварваўся і прям усіх перамог і змусіў там нейкі две Конга і якаясь яшчэ там афрыканская краіна, мала мне вядомая, ось, змусіў іх падпісаць мірную угоду. От. Ну і дійсно, як Андрій Галашук пише, що в Африці всі проти всіх воюють, ну там просто постійно нейкі, нават там у сярэдзіне гэтых дзяржаў, там на межах гэтых дзяржаў, там пастаянна хлопцы там стреляюцца, там, ну, таму што і урахоўваючы, што гэта не тэхналагічныя войны, тобто там ну не выкарыстоўваюць там авіяцыю, артылерію, ну, мабыць, там якія-небудзь артылерія, мабыць, і ёсць. Там, ну, тупо туземцы, ну, будем казаць шчыра, туземцы з калашамі лётаюць на сваіх джипах, якія там на ладан дышаць, лётаюць на гэтых джипах і граюцца ў вайнушку. Ось, гэта вайна, гэта той узровень вайны, якую Трамп, гэта той узровень вайны, якую Трамп у стане спыніць. Гэта вось такія вось спыніць набегі адних туземцаў з калашамі на іншых туземцаў з калашамі. Ось, пры тым, што ён не змог спыніць нават еменскіх хусітаў, ось, якія там раз'ебалі гэтыя самыя літакі, самалёты і гэтак далей. Пазбівалі там нейкія звышдарагущыя гэтыя самыя беспілотнікі і ўсё, і тады Трамп прыпыніў вайну супраць еменскіх хусітаў. Трамп дуже переживає за білих фермерів в ЮАР. Не, до речі, не негри супраць белых ЮАР, там, ну, я кажу, там просто там гэтыя войны, як войны нейкіх там угрупавань. Ну, грубо говоря, там нейкая шайка забралась, там нашкрябали здесь там на калашы, ну, тому що там знайсці зброю в Африці, це просто, ну, вот так.
як там воду складані знайти, ніж зброю. Ось, і просто ось там собралася некая шайка, там 40, 50, 100 чоловік, пошли там десь там якийсь аул грабанули, умовно кажучи, з автоматами. Потім там інша шайка прийшла помсту виконувати за ГТАУ. Ну і ось все, війна. Стрілянина, війна. Все. Ось і таку ось війну, коротей, Трамп спинив. Ось, і за це, на жаль, йому премію міру, Нобелівську премію міру йому не видадуть, на що він уже одразу, скажімо так, дійнішає на випередження. Почав уже одразу скаржитися на те, що йому не дають Нобелівську премію. Так, не дадуть Нобелівську премію. Ось, і всередині деяких країн різні групи воюють. Наприклад, Сомалі зібране з різних шматків країни, з різними народами. Ну так, я ще кажу про те, що там по факту ось це ніякі там племена, навіть, ну, які просто там проживають на території одної держави, ось і ну, і вони просто поміж собою конфліктували, там ще там до того, як цю державу створили. Але ось ніяк створили цю державу і все таке. Вітаю так само пана Юрася. Ось, на PayPal, до речі, зараз перевіряю я PayPal. І на PayPal прийшло. Доповідаю вам. Прийшло. Ох, тут почали тут приходять. На повідомленні прийшло. Нормально так прийшло. 50 євро прийшло. Ось, не перший раз вже приходить, тому, як звичайно, дякую. Ось, дуже-дуже вам удячний за те, що, по-перше, і слідкуєте, і допомагаєте, і що маєте на це все можливість. Ось. Тому казати, що там нека війна у Африці була там жахливою і вельми кровопролитною, і тут ось прийшов такий ось Трамп і прям усіх перемог, ну, блін. І нібито це перемога, ну, це смішно. Тому що що він казав? Він казав, що він спинить війну в Україні. Кілька вже там місяців він президент, хуй знав вже кілька місяців він президент. А війна в Україні навіть, ну, не наблизилася до припинення. Ось, хоча він укласти угоду з Іраном про його ядерну програму, що відбувається зараз, Сполучені Штати бомблять іранські бази по збагаченню урану. Ось, тому про яку премію міру Нобелівську там, в принципі, Трамп заїкається, невідомо. Але відомо трошки інше. І буде у нас такий плавний переходик до того, що відбулося, ну, не у самой Білорусі, але 8 місяців вже президент. Да ну, не 8. Там є у этом самому, у Снежні. 6. Это только у этом. Тільки у этом. У студені він тільки став, ну, офіційно. Я пам'ятаю, у студені ж була эта інаугурація. Чи ні? Здається, у студені. Чи у Снежні. Ну, короче, 6-7 десь місяців. 6-7. 6. 2-3 тижні, короче. Ось. Вже з цими 2-3 тижнями навіть американські журналісти почали тролити Трампа. Тому що все його на 2-3 тижні, ось як у одної відомої українцям персони. Ось. І навіть там вже почали казати, що ось Трамп каже, що ось його термін 2 тижні, і він дає там термін 2 тижні, але коли ці 2 тижні проходять, Трамп дає ще 2 тижні. І є гарантія того, що коли скончаться наступні 2 тижні, Трамп не захоче дати ще 2 тижні на те, щоб щось змінилося. Короче,
робить все магчымае, каб не рабіць уласна нічога. Ось. І плавно пераходзячы да, скажем так, беларускай павестачкі, ось, якая таксама будзе павязана з Трампом. Трамп Пуціну другі раз дав 2 тижні. Ну, кажу, і калі гэтыя 2 тижні скончацца, будзе яшчэ 2 тижні. Жінки дітей за 8 месяцев нормальних народжують, це, на жаль. Ну так, калі там у листопаді, тоді, да, десь уже 6 плюс ще 2, ну да, 2 месяца. 8 месяцев уже. Ну, ось 8 месяцев. Ще 4 месяцы і буде год. І я роблю ставку на тое, што ён не скончыць гэты год прэзідэнт. Ну, калі тут нічога не адбудзецца такого звыш такога перамогі з боку Трампа, у чым я, в прынцыпе, даволі сумняваюсь. Дык вось, да чаго я? Што ж там сталася такое і як да гэтага датычны Трамп? Асталася тое, што Лукашенко, як не дзіўна, выпусціў палітзняволеных. Ось, прыехаў там Кіт Келлог да яго. Ось, яны там даволі павіталіся з ім. Келлог яго прывітаў словамі «my friend». Ось, Лукашенко сказаў, якія людзі. Ось, в прынцыпе, даволі там все так цёпла прайшло. І па факту гэтай сустрэчы было Лукашенком выпущено 14 палітзняволеных. Ось, гэта першы, скажем так, выпадак, калі палітзняволеныя выходзілі раней, ніж у іх сканчаўся тэрмін гэтага самага зняволення. Ось. Колькі было сярод іх беларусаў? А беларусаў было 3. Сярод гэтых 14 трое ці двое, здаецца, двое увогуле. Адзін з іх гэта Сергей Ціхановскі і, не памятаю прозвішча, журналіст Радыё Свабода. 2 беларуса з 14. Усе іншыя 12 гэта грамадзяне Японіі, Латвіі, Польши, Великобританії, Німеччини і Злучених Штатів, здається. Калі я не помиляюся. Карацей, 2 білоруси і 12 іншаземців. Ось, яких Лукашенко випустив. Ну, іншаземців зрозуміло, тому що це вже ж таки, ну, міжнародна справа. Ось, і хоча за все ось сама, скажем так, не тое, що уласна для гэтага Кіт Келлог туди приїхав, тому що він приїхав там розмовляти про Путіна. Тому що Путін ёсць асноўным, скажем так, кіраўніком у рэгіёне. Ось, і ён уплывае на тое, што адбываецца ў Беларусі, нягледзячы там на всю гэту клоунаду лукашэнкаўскую, дзе ён там намагаецца давесці, што ён тут бацька у краіне. Ось, всім зразумела, хто гэтым бацькам кіруе. Скажем так, чия рука ў срацы у гэтага бацькі. Ось. І в прынцыпе, што зрабіў Лукашенко? Да нічога новага па факту ён не зрабіў. Таму што, калі мы павернемся да гэтых самых, да вытокаў, калі можна так сказаць, у тым жа самым 2001 годзе, 1, 5, 10, 15, напэўна, не было нічога. Ну, і ў 20, звычайна. Была адна і тая ж самая стратэгія, калі падчас ось гэтых сялякіх паслявыбарных движух Лукашенко просто збіраў з гэтых палітвязняў, збіраў з гэтых зняволеных, каб потым гандляваць іх. Раней атрымлівалось гандляваць даволі хутка. Ну, ось, тобто адразу там заходнія палітыкі казалі, што ось там трэба выпусціць, там бла-бла-бла, мы там санкцыі, уводзілі санкцыі, а потым, калі вы выпусціце, мы санкцыі прыбярэм. Лукашенко сказаў, ну, раз вы так просіце, хто я такі, каб вам адмаўляць. І выпускаў там гэтых самых палітзняволеных. Еўропа радасна, типа, о, мы там
перамога, як Трамп. Мы перамаглі, дэмакраты ў Беларусі, палізняволеныя выйшлі, санкцыі знятыя. Все, перамога. Лукашенко там, дзе быў, там і застаецца. І так ужо 30 гадоў. Ось тут трошки Расія яму сапсавала гэта ўсё, тому што у 20-м годзе ён пачаў гэта ўсё рабіць, а ў 22-м, прямо на пачатку 22-го, калі плюс-мінус там все стабілізавалася, умоўна кажучы, у Беларусі, Расія ўторглася ва Ўкраіну. Ось, і, звычайна, що з тэрыторыі Беларусі. Таму з Беларусю гандляваць, скажем так, палізняволенымі зарады санкцыяў ніхто не стаў. Японцы, дарэчы, я бачыў там фотку. Ён, карацей, дзесьці там у натоўпе хадзіў і штосьці фатаграфаваў падчас гэтых акцыяў. Ну, яго просто... Чаму японцы? Таму што яго прасцей за ўсё ідэнтыфікаваць. Ну, таму што не так же шмат у Беларусі японавыглядных беларусаў, які б выглядалі як японцы. Таму што яго было проста ідэнтыфікаваць, яго знайшлі і пасадзілі. Ось, таму тут усё проста. У гэтым плане было. Ось, і Расія запсавала Лукашенку з гэты яго стандартны план. Набраць палітвязняў, каб утрымаць сваю ўладу і каб, у прынцыпе, штосьці прыдушыць Украіне. А потым іх пачаць выпускаць проста, каб з яго знімалі санкцыі, ну і атрымліваючы нейкія прэферэнцыі ад краінаў захаду. Ось, дагэтуль нагодаў ніякіх пра гэта не было. Ось, а тут ось нібыта ось Келах прыехаў і ён выпусціў 12, ну 14. Ось, але калі ўзгадаць загальную суму, там больш за 2000. Што такое 12 на фоне 2000, гэта просто, ну, блядь, це нішто. А враховуючы, што іх пастаянна, ну, хтосьці выходзіць, таму што ўжо тэрміны сканчаюцца, кагосьці там ён нанова саджае, бо саджаюць тых, напрыклад, каго не маглі пасадзіць, якіх ідэнтыфікавалі, яшчэ там у 20-м годзе ідэнтыфікавалі, але не маглі, скажем так, прыцягнуць да крымінальнай адказнасці, таму што яны былі непаўналетнімі. А потым там у 24-м годзе было, у 25-м нават ужо было, калі, ну, ставалі людзі паўналетнімі, іх проста прыцягвалі да крымінальнай адказнасці і саджалі. Ось, як гэта працуе і навошта гэта Лукашенко, тому што гэта бясплатная, ну, амаль што. Яны там атрымліваюць капейкі. Ось, па факту бясплатная працоўная сіла. І чым больш гэтай бясплатнай працоўнай сілы, ну, тым лепш, уласна, бенефіцыару. Ось, таму што, ну, навошта плаціць грошы працаўнікам, калі можна не плаціць грошы працаўнікам, і за цябе там будуць гэтыя зэкі, умоўна кажучы, патрачыць за, скажем так, умоўную ежу. Таму гэта ўсё вельмі дзяржаве такой аўтакратычнай. Гэта ўсё зручна. Ось, і таму, уласна, так працуе. Ось, і що ж Лукашенко сказав? Чому він випустив, власне, Тихановського? Ось, як зауважила прес-служба Лукашенка, випустив він Тихановського з гуманних целях. Каб уз'єднати сім'ю все ж таки. Випустив він, власне, Тихановського. Ось. І як до гэтага ўсяго прычетны Трамп? А Трамп прычетны тым, што ён напісаў у сваёй гэтай сацыяльнай мерэжы, як ён яе назваў, True Social, што перакладаецца праўдзівая сацыялогія, ці, ну, карацей, праўдзівая супольнасць. Гэта як антыпод фейк-ньюс. Калі все іншыя, там, дзе про Трампа кажуть, що він підарас, гэта фейк-ньюс, то тут True Social. Ось. І сьогодні Тихановський разом з Тихановською давали прес-конференцію. Ось, давали прес-конференцію і даволі шмат смешнага. Я там для себе пачуў. І зараз я гэтым смешным з вами подзялюся. І вы спытаеце, а нахуя
нам гэта ўсё ведаць. Гэта ж ваши там беларускія гэтыя самыя цёркі, жывіце там як хочаце. А ведаць гэта патрэбна хаця б таму, каб не атрымаць Лукашэнку 2.0. Вось, таму што я не думаю, што хто-небудзь з украінцаў хоча у пэўнай будучыні пабачыць такога ж самага Лукашэнку, толькі там з прозвішчам, напрыклад, Ціхановскі. Ось, ці будь-якім іншым прозвішчам, але, скажем так, калі сутнасць гэтага кіраўніка краіны не зменіцца. Таму трэба ведаць, каб разумець, скажем так, за каго тапіць, за каго не тапіць, і, скажем так, калі запытаюць, каб мець што адказаць. Дык вось, па-першае, што мяне насмешыла, гэта тое, што Ціхановскі звярнуўся да Трампа са словамі «давай, скажы сваё слово, ты, як ён сказаў, ты як ніколі уплывовы прэзідэнт, таму твайго слова дастаткова, каб усіх палітзняволеных у Беларусі выпусцілі». На жаль, гэтага не станецца, таму што Лукашэнкі проста не мае сэнсу там 2000 людзей адначасна выпускаць, усіх іх за мяжу не вывезеш. Ось, бо яны там, умоўна кажучы, нахер нікому не патрэбныя. Ось, звычайна, там якісь фонды, мабыць, гэта ўсё падхапілі б, там, каб папіляць нейкія гранцікі, але яны тут, па факту, нікому гэтыя палізняволеныя за мяжой Беларусі не патрэбныя. Ось, і смешна было чуць ад Ціхановскага пра ўплывовасць Трампа. Чалавек, які хуй зна колькі там пражыў у адзіночнай камеры, тут раптоўна пачаў разбірацца ў міжнароднай палітыцы. Ось, і пачаў казаць, які жа Трамп ахуенны, які ён патужны, ось, які ён пераможны і гэтак далей. Ось, і гэта проста, гэта смешна. Вітаю таксама пана Ікса. Ось, далей гэты атракцыён небачнай крынжаціны. Вітаю Тимура Філоненка. Мы якраз тут пра гэта. Табе таксама трэба, ты ж у нас цей міжнароднік. Ось, дзякую за вітанне. Табе патрэбна ведаць пра Ціхановскую і ўсю гэту шайку-лейку. Ось, якого выпусцілі. Ось, першае, што ён сказаў, што Трамп настолькі уплывовы, што адным сваім словам можа паўплываць на Лукашэнка, каб той пачаў выпускаць палізняволеных. Ось, і заклікаў яго, уласна, гэтае самае слово сказаць. Другое, што мяне таксама насмешыла, гэта тое, што ён сказаў, што адзіны вораг на дадзены момант у беларусаў гэта пуцінскі рэжым. Пуцінскі рэжым, і ён гэта казаў, калі ось літаральна на адлегласці выцягнутай рукі поруч з ім сядзела ягоная жонка Ціхановская Святлана, якая не так давно казала, что Путин мудрый политик, и вообще мудрая Москва, она так не считает. Ось, сказала Светлана Тихановская. Ось, а тут раптом выходит її муж і каже, путінський режим наш головний ворог. Ось, і що ж він каже далі? А далі він каже, що Крим – це Україна. Гэта прям, як то сказали б якія-небудзь лібералы, зайшоў з казырей. Таму што, як мы ведаем, Крым то Украіна Украінай, але чамусьці, калі спадар Ціхановскі наведваў Крым, заехаў ён на яго тэрыторыю не праз Украіну. Не праз Украіну, а праз Керченскі мост, тобто праз Расію. Тобто праз незаконную спаруду, тобто у парушэнне законаў Украіны. Ось, і, на жаль, відэа з выбачэннем пра тое, што прабачце, я быў тупым далбаёбам і не ведаў пра тое, што у 16-м годзе, калі наведваў Крым, што Крым гэта Украіна, прабачце мяне, будь ласка, украінцы. Шосьці такой фразы з вуснаў Сергея Тихановскага не прагучала. Толькі сказаў ён, што Крым гэта Украіна. Але наведваў ён Крым з тэрыторыяй не Украіны.
Ось. І так само, яшчэ що было смешна, гэта знак. Сказаў ён пра знак. Сказаў, што калі беларусы чакалі знак, што трэба пачаць дзейнічаць, то вось гэта ён. Гэта ён, тое, што выпусцілі Сергея Ціхановскага. Разам з 12 іншаземцамі і адным беларускім карэспандэнтам Радыё Свабоды. Ось. І заклікаў да нейкіх нацыянальных рухаў Сергей Ціхановскі. Той самы Сергей Ціхановскі, які патрапіў, дарэчы, у базу міратворець украінскую не толькі таму, што ён наведваў Крым у незаконны спосаб, а таксама праз тое, што ён якшаўся з сялякімі праваслаўнымі расійскімі гэтымі самымі структурамі. Наведваў мерапрыемствы у Маскве, прычым на афіцыйным нейкім узроўні, бо я бачу там фоткі, дзе ён з бейджыкам з якімось там, як афіцыйны нейкі там прадстаўнік нейкай арганізацыі. Ось, чакаў там мощі нейкага святога, якога там прыносілі дзесьці там у гэтым самым святадухаўскім, ці як ён там, карацей, называецца, гэты галоўны гэты сабор у Маскве, які там, дзе гэты Кіріл, блядь, ці як яго там. Ну, карацей, галоўны гэты ФСБшнік у рясе. Ось. І ось Ціхановскі, які ось гэта ўсё рабіў, які казаў, што русский мир гораздо шире, чем границы Российской Федерации. Ось, гэты самы Сергей Ціхановскі зараз шосьці плявузгае пра нейкія знакі для беларусаў, якія маюць пачаць дзейнічаць. Вітаю таксама прынцэсу Сісі і дзякую за вітанне. Ось. І глядзіш на гэта ўсё, на гэтую всю маячню, ось, і думаеш, ну, ты реально думаеш, што людзі такія тупыя. Звычайна, що большасць, яна тупая. Як да гэтага не стався, як не круці, таму што большасці не цікава заглыбляцца. О, прынцэса Сі падпісаўся, класны пёс. Гэты пёс просто гэта шикарны пёс. Ось. Але хацелася б мне ось тут побачыць кота. Бо щось ось донатілі сьогодні, але кота я так і не побачив. Або я десь у пройобі був, або кот не працює. Зараз я, до речі, секундочку, зачекайте. Я зараз перепровірю, чи працює кот. Тому що, мабуть, і там щось старое я не змінив те саме наладки. Блін. Зараз ще QR-коди гэта сканаваць, вибачте, зараз я тут. Хутенько, бо я хочу кота бачити. Кота нема. QR-сканер. Як? Скопіювати віджит. Зараз. Так, от. Так, властивості. Хуяк, завод маяк. Все. Має бути код. Закиньте хтось гривню на ось гэтыя QR-коды. Каб побачите і з'явиться код. Ось. І що я можу сказати? В принципі, Ціхановський доволі харизматична особа. Бо вже бачно, як він там маша руками, там щось розповідає, так доволі емоційно. Ось, і 420 гривень, пан Роман, дякую великий. Було б 480, на 80 гривень більше, тут би був би третій розрив майки. І це була остання моя майка, і закінчувати ефір прийшлося би з голим торсом. Ось. І, звичайно, що зараз він там трошки підписати, скажімо так, підкине Ціхановської. Ось. Але треба все ж таки розуміти, що, по-перше, Трамп на дадений момент вельми незручний президент для України і вельми зручний президент для Росії, що, в принципі, одно є антонімом іншого.
Тому що все, що не сприяє Україні, то сприяє Росії. І Трамп зараз більше сприяє Росії, ніж сприяє Україні. Ось, і то, що там Тихановський тільки ось вийшов і вже почав там дифірамби про черговий перемогіум і потужність, і впливовість Трампа розповідати, це ознака того, що він такий коротей. Ось, про що я і казав раніше, наприклад, то, що у свій час, коли він тільки там починав свою блогерську кар'єру, ще до того, як там навідував Крим у незаконний спосіб, так само навідував він Росію, і під час навідування цієї Росії повертався тут з непоганими такими грошами. Про що, власне, він свій канал і розкрутив, тому що з'являлися гроші, як от це котик 1000 гривень, і це просто знищення пікселя. Дякую, до речі, котику за гэтую 1000 гривень. І ми ось так і... Ну, тому що, на жаль, майки у мене скончилися. Ось, як Тимур казав, кольки у тебе майк, було 3. На сьогоднішній ефір я підготував 3 майки, і, в принципі, 3 майки скончилися. Больше маек нема. Буду сидеть и трапециями гратися. Ось. І їздив Тихановський в Росію, повертався з великою кількістю грошей, і, власне, дякуючи... Я знав би не дам. Пройобіти. А я ж казав, що опошня майка зосталася. Ось, ти просто проїбав вспишку. Ось. Їздив він в Росію, повертався з грошима, в общем, з непоганими, тому що, по-перше, там укладався у рекламу, тому що, коли там поглядіть, скажімо так, інтенсивність підписоти, то можна побачити, там, що в певний момент просто там такий скачок стався з підписниками на ягоному каналі, що там просто неможливо це зробити було, скажімо так, у природний спосіб, скажімо так. Тобто вкладалися гроші в рекламу, вкладалися гроші у апаратуру, щоб робити якісний контент, сплачувалися зарплати гукорежисерам, відеорежисерам, почала орендуватися студія, де він робив стріми. Ось, тому все це не безкоштовно. І там стрімив він не як я там з своєї кімнати і не з кухні, там, де Света поруч там котлети смажила. Ось, не такі були в його стріми. І він стрімив зі студії орендований, з якісним відео, з якісним світлом, з якісним звуком і все таке. Ну і звичайно, що ці гроші з Росії він привозив не десь там на будівництві, він там шабашив і заробляв такі шалені статки. Ось. Тому при те, що він не такий демократичний і незалежний, як про себе каже, для людей, які можуть сопоставляти некоторі факти, це відовочно. Ось. І це треба розуміти. І коли хто-небудь, який-небудь раптом, який-небудь білорус у вас, якого-небудь українця запитає, типу, блядь, а що ти, блядь, тут же ж Тихановський у нас, лідер, демократичний демократ. Ось, у вас зараз буде що відказати, що не такий уж він і демократичний. Ось, до речі, коли він вийшов, я думав, що все зараз, нібито там те, що там Тихановський казали, що там навіть Лукашенко вже переобрався. Ось, нехай там це все і умовно відбувалося, але він переобрався, нібито там перевибори відбулися. Ось, а тут ти тут на посаді самопроголошеної лідерки невідомо чого. Ось, уже більше за 5 років, і якби треба ніякі те саме перевибори. Ось, і думав, що зараз там Сергій вийде, і нібито все, Тихановський стане вже новим лідером білоруської демократії. Але Тихановський сказав, що ні, Света застанеться у нас лідером, я ні на що не претендую. Ось, і як я там жартував у одному каналі, що все, охрана отмена, демократії не буде. Ось, і, в принципі, я думаю, що достатково я дав вам інформації про те, чому не варто
не варта падтрымліваць усе гэтыя ініцыятывы, якія в прынцыпе звязаныя з Ціхановскай, з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, з кабінетамі Ціхановскай, з мінетамі Ціхановскай, ўсё, што з гэтым павязана, ўсё, што мае будзе-якое карэнне, якое ідзе да Ціхановскай, з усім гэтым маць справу не трэба. Бо добры прыклад быў, гэта фраза Франака Вечоркі, гэта асноўнага дарацы по факту кіраўніка ўсяго гэта кабінету Ціхановскай, такого, скажем так, чорнага кардынала. Ось, калі Ціхановская гэта там, скажем так, афіцыйная асоба, то ось ён такі таемны кіраўнік. Ось, і калі яму сказалі, што нібыта ось там палякі ну, на пачатку вайны, там, калі яму казалі, што палякі ось там скінуліся на Байрактар, там яшчэ там нейкі скінуліся там на Байрактар. А чаму ось беларусы ніяк там вы не скаардынуеце неяк беларусаў, каб яны там таксама заданацілі і скінуліся ў краіне на Байрактар. Ось, і тады Франак сказаў, што беларусам трэба у першую чаргу скінуцца на саміх сабе. Я не ведаю, як ён памылкова не сказаў, ну як памылкова, па Фрэйду не сказаў скінуцца на самога мяне, але выйшла ў яго, што беларусы маюць скінуцца на саміх сябе. Ось, і, в прынцыпе, гэта ўсё, што пра гэта трэба ведаць, таму што калі ты, скажем так, кажаш пра то, што ты там падтрымліваеш Украіну, там бла-бла-бла, і там все для Украіны, без Украіны не можа быць Беларусі, там хуё маё, а потым кажаш, ну, як бы, навошта нам данаціць на нейкую дапамогу Украіне, трэба ж данаціць на дапамогу Беларусі. Ось, але якім чынам ты хочаш зараз дапамагаць Беларусі, акрамя як фінансаваць самога сябе, іншых нейкіх варыянтаў, ну, няма, по факту. Таму ўсё гэта даволі так смешна выглядае, ось, але гэта трэба разумець, у тым ліку ўсім не толькі беларусам, ось, але і украінцам проста, каб потым не атрымаць вось гэтага самага Лукашенку 2.0, толькі там з прозвішчам Ціхановскі, ці з прозвішчам Вячорка, ці з нейкім іншым. Так, чаго знову голы сидиш? Ну, таму што паглядзіце ось сюды, якая там... О, не сюды, выбачце. Ось сюды. Якая тут лічба, амаль што красивая. Мяне скончыліся просто футболки. Все, скончыліся. На наступны стрим, хаця наступны стрим ужо, напэўна, будзе мне все, там. Буду ўжо у арміі. Хутчэй за ўсё. На гэтым тыдні ўжо маюць мяне нарэшце аформіць. Я, дарэчы, абяцаў пажартаваць. Без футболак нормально. В принципе, у мяне колькі там? 28 градусаў. 28 градусаў у мяне у кватэры. Таму... Да нормально, я ж не цей. Сижу не по цей. Не по пояс. Ось, таму все, що трэба прыхаваць, прыхована. Ось. Казаў, што я буду пра гэта жартаваць, і я пра гэта пажартую. Я не веру, калі мне кажуць пра всякія гэтай бусіфікацыі, што нібыта ось тут злавілі, у мяне там ёсць знакомы, кум, сват, брат, друг сестры, падругі брата, карацей, яго ось там дзесьці злавілі, бусіфікавалі, і праз 2 дні ён ужо быў там гарматным мясам у пасадке у Донецкай вобласці. Я ў гэтую хуйню не веру, ось, таму што... Што? Таму што я прыехаў у Тэрнопільскі ТЦК 2 чэрвеня. Зрабіў там все неабходнае. Ось, і на той момант мне было яшчэ, я быў яшчэ малады, прыгожы, сильны, моцны. Ось, і было мне 40 гадоў тады. А зараз мне ўжо 41. І зараз ужо 22 чэрвеня. Мне ўжо 41, і да гэтага часу я ўсё яшчэ не аформлены. Ось, мяне ўсё яшчэ не хочуць забраць, пры тым, што я прыходзіў, казаў, забярыце мяне, я хочу, блядь, ебашыць, хочу забіваць
гэтых підарасаў, але ось ужо 3 тыдні ўжо майже мне не могуць забраць. І калі мне кажуць про тое, што там кагосьці там дзесьці знаёмага, як я казаў, што там кума сястры, падругі брата забралі за 2 дні, аформілі, гэта ўсё пиздёж. Я чакаю ўжо хуй зна колькі. І ладно б, калі б гэта было першы раз, калі я уладкоўваюся, але гэта ўжо не першы раз. Таму там штосьці праверяць, пераправяряць, ну, не патрэбна. Да таго ж у мяне ёсць статус рэзідэнта Украіны. Ось, а гэта таксама купа праверак, якія я праходзіў у ДМС. А ў ДМС я праходзіў гэтыя праверкі цэлых ёбаных 9 месяцаў. І вы реально думаеце, што там якісь ТЦКшнікі знайдуць штосьці за ось нават гэтыя 3 тыдні, штосьці, што не знайшла Дзяржаўная міграцыйная служба Украіны за 9 месяцаў? Ну, выбачце, гэта просто смешна нават гучыць для мяне. Таму всякие вось гэтыя бусифікацыі за 3 дні, в прынцыпе, і Кіеў за 3 дні, мне дуже смешна пра гэта ўсё бачыць і чытаць. Ой, о, прикол, нас таких не любят, сиди в Киеве. Да не хочу я сидеть в Киеве. Не хочу я сидеть в Киеве, я хочу сидеть где-нибудь там, я не ведаю, там, в Запорожье, там, где-нибудь там под Гуляйполем, ті там под Херсоном, ті там біля Сум, под Харковом я б так само не супраць посидеть. В Житомирі. Житомиру не існує. Як можна сидіти під Житомиром, коли Житомира не існує? Ось, где-нибудь там в Павлограді я б там посидел. Ну, короче, где завгодно я посидел, а я не в Киеве. Не хочу я в Киеве уже сидеть, я уже насиделся я в Киеве. И, скажем так, не для того битка росла целый год. До речі, 26 числа у меня заканчивается мой абонемент. Ось, коли до 26 числа меня не заберуть, это будет фиаско, братан, просто. До речі, 26 числа буде 3 місяці, як я подав документи у ГУР. А тут поки що так само нічого мені не відказали. При тим, що у ГУР я так само вже уладковувався і не один раз. Ось, але у ГУРи мене більше бачити не хочуть. Ось. Ось, тому такое. В принципе, гэта ўсё, що я вам хотів розповісти гэтым цудоўным нядзельным вечарам. Дзякую за ваши вітанні усім. І тим, хто павітаў, і тим, хто не павітаў, і тим, хто павітае, мабыць, там потым, калі будзе глядзець гэта ўсё у запісе. Ось, і гэтак далей. Вельмі вам за гэта ўдзячны. Ось, удзячны ўсім, хто пісаў тут штосьці і карацей, падтрымліваў, выказваў свае думкі. Ось, і, в прынцыпе, дзяліўся сваімі думкамі. Гэта, в прынцыпе, вельмі карысна для таго, каб розныя погляды на свет былі, бо, скажем так, калі усе будуць усё бачыць аднолькава, то не будзе ніякага развіцця. Ось, будзе стагнацыя, будзе дэградацыя і гэтак далей. Ось, а калі ёсць некалькі поглядаў на одну і тую ж сітуацыю, ты можаш пад іншымі кутамі на гэта ўсё паглядзець, і, уласна, таму вашыя каментары, ось, вашыя заўвагі падчас эфіру, яны вельмі карысныя і ўплываюць на тое, каб мы, скажем так, не ўпадалі у гэты працэс стагнацыі і дэградацыі, а ўсё ж такі неяк развіваліся. Ось, і, скажем так, дапоўнівалі думкі адзін аднаго. Таму вельмі вам удзячны за тое, што вы знаходзіце час пастаянна прысутнічаць, ось, пісаць штосьці і падтрымліваць, у тым ліку і фінансава. Ось, за што я вам таксама безмежна ўдзячны. На наступны стрім я ўжо трошкі затарю сабе маек. Ну, навряд ці будзе такі ажыятаж, як сёння, просто такі дзень. Ось, але маек я сабе затарю. Ось. Ось,
Чакаю вас праз тыдзень о 8 гадзіне. Не факт, што я буду ўжо з Кіева. Мне б вельмі хацелася быць ужо не з Кіева. Ось, а быць уже з нейкага іншага абласнога ці не вельмі абласнога цэнтру. Ось, але калі нічога не зменіцца, то буду з Кіева. Калі нават штосьці зменіцца, все адно буду. Ось, не факт, што о 8, мабыць, там о нейкай іншай гадзіне, але пра ўсё буду паведамляць. Таму подписывайтесь на Telegram. Хэштег Telegram-каналу такі самы, як і ў YouTube канал, в прынцыпе. Ось, калі ёсць у вас нейкія запытанні, прапановы, пішыце мне ось тут у Telegram, гэта мой Telegram, сюды можна напісаць. Ось, што вы там стикеры кідаеце мне? Смешны стикер, да, смешны. Гэта плюс-мінус. Калі б гэта люстэрка паставіць, і я б з люстэркам тут. Тады прям адзін у адзін. Ось, чакаю вас праз тыдзень о 8 гадзіне у нядзелю зноwu тут на канале Тамашевич War. Дзякую вам за тое, што глядзелі, пісалі. Чакаю на вашыя падабайкі, каментары. Слава Украіне! І жыве Беларусь!